Сям'я чыноўнікаў пры справе. Адзін брат высокапастаўлены сілавік, які змагаўся з карупцыйнымі схемамі ў Беларусі. Другі брат пастаўляе медтэхніку за бюджэтныя грошы. У нашым новым расследаванні мы раскажам аб сумнеўных схемах высокапастаўленых чыноўнікаў. Акрамя таго, пастараемся высветліць, чаму ў Беларусі растуць не ўзровень аховы здароўя і заробкі лекараў, а дабрабыт чыноўнікаў. У эфіры перадачы «Давайте разбираться». З вами Ольга Ратмирова и сёння у нашем выдании. Грошей няма, але вы трымайтеся. Все решается на самом верху и решается в том числе с помощью каких-то близких друзей и родственников, которые реализуют вот эту коррупционную составляющую и которые позволяют вот эти бюджетные деньги, которые выделяются на какие-то закупки, обналичить и разложить по карманам. Чаму ў бюджэце няма грошей на лекаванне цяжкахворых дзяцей? Вася 10 тысяч. За любыми такими схемами, особливо калі яны поставленные на поток, стоять пэўныя, так называются, крыши. Курируются вельми сур'ёзнымі людьми у погонах с вялікімі зорками на гэтых погонах. Система с прыкметамі коррупции у ахове здароўя, шэрыя схемы и сямейныя бюджетные кормушки. 384 тысячи еўра. Столькі каштуе год жыцця беларуская 9гадовая Вані Радымкіна. Ягоны дыягназ – прагрэсавальная цягліцавая дыстрафія Дюшэна. Гэтую просьбу аб дапамозе, размешчаную на шматлікіх сайтах, бачылі многія. Выратаваць жыццё хлопчыку можа вельмі дарагі лек Трансларна з актыўным рэчывам Аталурэн. Радымкіны звярталіся ў Міністэрства аховы здароўя з просьбаю дапамагчы ў набыцці леку. Але грошай на гэта ў беларускім бюджэце няма. Лекавы прэпарат Аталурэн цяпер не ўключаны ў рэспубліканскі фармуляр лекавых сродкаў, у сувязі з чым забеспячэнне ім пацыентаў можа быць здзейснена толькі на платнай аснове за кошт асабістых сродкаў або іншых незабароненых заканадаўствам крыніцаў. У Беларусі гэта далёка не адзіны дыягназ, з якім людзі застаюцца сам-насам без падтрымкі дзяржавы. Прычына – недахоп грошай. Што ж робяць улады, каб вырашыць гэтую праблему? Ідэя ў тым, каб вырабляць у краіне танна тое, што даводзіцца дорага набываць за мяжой і за кошт гэтага эканоміць. З 2011 года на гэтым фронце намеціўся прарыў, у прыватнасці на прадпрыемстве Медтэхнацэнтр, якое да 2017 называлася сервісны цэнтр. А пачалося ўсё з прыходу туды маладога энергічнага дырэктара, завуць якога Олег Швед. Калі я прыйшоў на прадпрыемства, вытворчасць вырабаў медычнага прызначэння была абмежаваная выпускам толькі некалькіх відаў ложкаў і мэблі. Цяпер дзяржаўнае прадпрыемства Медтэхнацэнтр працуе стабільна, стала пашыраючы лінейку інавацыйнай прадукцыі. Мы вырашылі паглядзець, што гэта за лінейка інавацыйнай прадукцыі. Вось, напрыклад, бачым кансольныя модулі для сістэмы падачы медыцынскіх газаў. Гэта такое абсталяванне, праз якое пацыенту падводзіцца, напрыклад, кісларод. У 2011 годзе Швед атрымаў на гэтую сістэму рэгістрацыю, а ў 2014 сервісны цэнтр атрымаў сертыфікат уласнай вытворчасці. Пакуль нядрэнна. Давайте тады паглядзім, наколькі аптымальнымі пасля гэтага сталі дзяржзакупы медтэхнікі. Знаходзім тэндэр, які ўключаў гэтыя самыя кансолі па размеркаванні медыцынскіх газаў, вытворчасць якіх асвоіла прадпрыемства Шведа. Таргі прайшлі летам 2016 года. І яго пераможцам, па сутнасці, становіцца сам арганізатар, а дакладней дачыннае прадпрыемства Белмедтэхніка, Медтэхніка Горадня. І гэта не гледзячы на тое, што яе прапанова была даражэйшая. Дачка Белмедтэхнікі перамагла дзякуючы магчымасці прымяніць прэферэнцыйную папраўку ў 15%. Дочерняя компания выигрывает тендер у материнской компании. Но это профанация, это не тендер, понятное дело. Потому что я полностью контролирую поведение своих дочерних компаний. К сожалению, белорусское законодательство не запрещает такое поведение в Беларусі для юрліц. Увага! Айчыннае беларускае прадпрыемства выйшла на тэндэр з большай цаной, чым замежная фірма-канкурэнт, якая дадае ў кошт яшчэ выдаткі на дастаўку з іншай краіны і мытныя плацяжы. Прычым тут Олег Швед і сервісны цэнтр. Усё выглядае так, што дзяржзаказ на 342 тысячи еўра перашоў не пераможцу закупак медтэхнікі Горадня, а другому ў той час дачыннаму прадпрыемству Белмедтэхнікі, яшчэ аднаму пасярэдніку, менавіта сервіснаму цэнтру. Гэта значыць Олегу Шведу.
Магчыма, гэта адбылося і таму, што яшчэ ў 2015 годзе Белмедтэхніка ў асобе Олега Шведа заключыла дамову з медтэхнікай горадня, ва ўмовах якой прапісана. На закупы выходзіць медтэхніка, але фактычна падрады атрымлівае сервісны цэнтр. Яшчэ да таго, як дамова была падпісаная, Олег Швед, кіраўнік беларускай вытворчасці, піша ліст чэшскаму вытворцу медтэхнікі МЗ Ліберец. Філіал просіць нашых партнёраў МЗ Ліберец АЭС пачаць выраб дэталяў да модуляў згодна з тэхнічным заданнем. Мы здабылі кантракты на пастаўку гэтых камплектуючых. Яны каштавалі 240 тысяч еўра. Гэта значыць, што 2/3 грошай, якія бюджэт вылучыў на куплю беларускай тэхнікі, усё роўна сышло за мяжу. Але галоўнае было не гэта. У дакументах, якія нам даслалі, мы знайшлі мытныя коды на пастаўленыя запчасткі. І згодна з гэтымі кодамі гэта былі не зусім запчасткі. Гэта была мэбля і апаратура, плюс розеткі і свяцільнікі, якія да іх мацуюцца. Код 9019-24-0 – это аппаратура для озоновой кислородной разорной терапии. Поставляется в собранном виде как готовое оборудование. Што гэта значыць? Па-першае, калі сервісны цэнтр узяўся вырабіць абсталяванне самастойна, а сам проста закупіў яго ў гатовым выглядзе за мяжой, то выходзіць, што ён атрымаў заказ незаконна, лічыць юрыст. Это сокрытие иностранного производства товара и незаконный выигрыш, незаконное получение прибыли, так как они выиграли с учетом 15% преференциальной поправки. Але Ліберец настойвае, што сервісны цэнтр іх прадукцыю дапрацоўваў. Тады мы звязаліся з дырэктарам Ліберец Мартинам Гаекам. Няправда, што гэта былі вырабы, якія наш партнёр проста сабраў як канструктар. Ёсць шэраг рэчаў, якія Белмедтэхніка дапрацоўвае і вырабляе сама. Мы звярнуліся па каментар і да Олега Шведа. Никогда мы готовую продукцию не закупаем, мы производим. Мы закупаем только комплектующие. Что конкретно вы довыробляли? Какие конкретно работы вы провели? Еще раз, мы никогда готовую продукцию не покупаем. Не покупали никогда. Але калі мы папрасілі патлумачыць канкрэтна, што менавіта дапрацаваў у гэтым абсталяванні медтэхнацэнтр, спадар Швед сказаў, што не можа адказаць, паколькі ў яго пад рукой няма дакументаў. Мы дамовіліся стэлефанавацца на раніцу, але ў дамоўлены час размовы не здарылася. Як і днём, і вечарам, і ў наступныя дні. Каб зразумець, што менавіта маглі дапрацаваць у сервісным цэнтры, мы параўналі тэхнічнае заданне на закупы і пералік тэхнікі, якую паставіў Ліберец сервіснаму цэнтру. Асноўнае абсталяванне для 32 падвесак рэанімацыйных з кансолямі па інвойсу супадае з тых заданнем на закупы. Кошт спадарожных элементаў, такіх як штатывы, кошыкі для катэтараў, абсталяванне для адсмоктвання і ўвільгатняльнікі, мы папрасілі нам падлічыць спецыялістаў, якія займаюцца пастаўкамі гэтага самага абсталявання. Лекары, з якімі мы кансультаваліся папярэдне, распавялі, што гэта абсталяванне простае і даволі таннае. Дадзеныя па цэнах сярэднія цэны з некалькіх кантрактаў за апошні год. Усё паказана ў расійскіх рублях. Ацэнка, якую мы замовілі у спецыялістаў, паказала, што штатывы, кошыкі для катэтараў, абсталяванне для адсмоктвання і ўвільгатняльнікі сумарна пацягнулі яшчэ на 15 тысяч еўраў. Гэта значыць, што па-ранейшаму незразумела, куды дзеліся яшчэ 85 тысяч еўраў бюджэтных грошай. Дарэчы, гэтая пастаўка па ўмовах закупу была вызваленая ад падатку на дададзеную вартасць. І яшчэ некалькі дэталяў аб закупах. Замоўца тэндеру дырэкцыя будаванага прадпрыемства Міністэрства аховы здароўя пад кіраўніцтвам Шубіча Васіля Маркавіча. Год таму мы ўжо рабілі расследаванне аб рэканструкцыю анкадыспансера з удзелам гэтай арганізацыі і знайшлі схемы з прыкметамі карупцыі. Старшынёй жа закупачнай камісіі ў нашым выпадку, як і чалавекам, які падпісаў сервіснаму цэнтру сертыфікат уласнай вытворчасці, быў Ігор Ласіцкі, якога асудзілі за карупцыю падчас справы медыкаў, але пры гэтым выпусцілі з турмы датэрмінова. Купить что-то за границей и выдать это как свое, получить от этого преференции – это широко применяемая схема. Особенно в том случае, когда вот этот сертификат собственного производства получить легко. Што менавіта ўсё ж такі дапрацаваў медтэхнацэнтр, якім чынам на шляху ад сервіснага цэнтру да Белмедтэхнікі ў самой Беларусі згубілася яшчэ каля 85 тысяч еўраў. І гэта ж усяго толькі адзін разгледжаны намі закуп. Усе гэтыя пытанні мы сфармулявалі для Олега Шведа, але задаць яму так і не змаглі, таму што на нашыя званкі ён больш не адказваў. Такім чынам, што мы высветлілі на гэтым этапе нашага расследавання? Беларускае прадпрыемства атрымала права на пастаўкі за бюджэтныя грошы як айчынны вытворца, але замовіла асноўнае абсталяванне за мяжой. 10 гадоў нязменным гендырэктарам гэтага прадпрыемства з'яўляецца брат генеральнага пракурора Беларусі Андрэя Шведа Олег Швед.
Але як пачыналася кар'ера брата генпракурора Олега Шведа? Хто яшчэ з яго сваякоў уладкаваўся на працу ў медтэхнацэнтр і якая роля ў сумнеўных схемах можа быць адведзена самому генеральнаму прокурору? Аб усім гэтым мы раскажам у другой частцы нашага расследавання. Першым з сям'і Шведаў будаваць кар'еру з Магілёўскай вобласці ў Менск прыехаў цяперашні генпракурор Андрэй Швед. На пачатку 2000-х ён працаваў намеснікам пракурора і, як нам распавялі яго былыя калегі, славіўся чалавекам справядлівым. Честный, порядочный прокурор. Швед был в следственной группе, которая занималась исчезновением оператора ОРТ Дмитрия Завадского, исчезновением Гончара и Красовского. Он знал, что следователь из этой следственной группы Дмитрий Петрушкевич делал ксерокопии этих дел, которые потом появлялись в СМИ. И именно Швед подталкивал того же Петрушкевича уехать из страны, тем самым рассказать правду, что в реальности было в этом деле. Але з 2006 Андрэй Швед трапляе на працу ў Раду бяспекі, дзе працуе начальнікам юрыдычнага ўпраўлення. Гэтая структура падпарадкоўваецца непасрэдна Александру Лукашенку. К концу 2000-х человек оброс жирком, звездами на погонах. Но в результате понял, что он остается в этой системе. Поэтому, возможно, произошла такая трансформация. Например, чем сейчас занимается Швед, это ответственный за, в кавычках, геноцид белорусского народа. По-моему, это, наверное, не то, о чем мечтал еще в 90-х на тот момент порядочный и честный человек. Як відаць, з базы, якую мы атрымалі ад кіберпартызанаў, прыкладна з гэтага часу, з 2007 года, заробак Андрэя Шведа ўзрастае ў разы. У 2008 годзе яго гадавы даход ужо прыкладна $66,5 тысяч, або 5540 у месяц. А ў 2010 годзе Андрэй Швед атрымлівае пасаду намесніка генпракурора і ў 2011 кіруе справай аб выбуху ў менскім метро. Следства вынесла рашэнне аб расстрэле Кавалёва і Канавалава, віна якіх, на думку праваабаронцаў, не была даказаная. Пра акалічнасці гэтай справы нам распавяў былы калега Андрэя Шведа. Обвинение в суде поддерживал Алексей Стук, выходец из той же прокуратуры Советского района, откуда был Швед. Стук Алексей Константинович был первоначально настроен на то, чтобы Ковалеву дали 15 лет. Но после звонка личного Лукашенко он очень сильно переживал и на неделю ушел в запой. Следствие, которое вел Швед, закончилось, вопросы остались, а обвиняемых приговорили к смертной казни. У 2011-му Андрэй Швед атрымаў участак у Менску, на якім узвёў дом коштам ад $500 000. Прыкладна ў гэты ж перыяд у Менск з Петрыкава прыязджае цяперашні дырэктар медтэхнацэнтру, родны малодшы брат Андрэя Шведа Олег Швед. З пачатку 2000-х і да 2009 года Олег Швед працаваў у Петрыкаўскай лякарні, затым у Петрыкаўскім БРСМ, пасля ў выканкаме. У Менску спачатку працаваў у міністэрстве сельскай гаспадаркі. Як і ў брата, ў 2011 годзе у Олега Шведа адбываецца кар'ерны ўзлёт. З міністэрства сельскай гаспадаркі ён ідзе на пасаду гендырэктара дачыннага прадпрыемства белмедтэхнікі і ўзначальвае філіял «Сервісны цэнтр». Паводле дадзеных, якія мы атрымалі ад кіберпартызанаў, за некалькі гадоў яго заробак на дзяржаўным прадпрыемстве вырастае да $57 тысяч на год або да 5 тысяч у месяц. Не забыліся браты аб сваёй роднай старэйшай сястры Анжэле Швед, цяпер раімскай. Сама яна ў сталіцу за братамі не паехала, вось ужо шмат гадоў яна працуе намесніцай старшыні Лагойскага выканкаму. Тым не менш, Олег Швед узяў на працу ў медтэхнацэнтр старэйшага сына роднай сястры, 26-гадовага пляменніка Яўгена Раемска, і даў яму пасаду начальника отделу. У высокопоставленных чиновников есть близкие родственники, дети, племянники. И понятное дело, что поставить на какую-то такую приятную жирную должность всегда хочется кого-то из родственников. Мы должны с вами понимать, что зарплата здесь не решающая. И хоть за першы год працы племяннік Олега Шведа зарабіў толькі $13 тысяч, гэта не перашкодзіла яму ўжо на наступны год абзавесціся уласнай жылплошчай у Менску коштам у $80 тысяч. Афіцыйнага даходу, які апраўдвае такую куплю племянніка дырэктара медтэхнацэнтру, мы не знайшлі.
13 студзеня 2022 года Камітэт дзяржкантролю в Беларусі распавёў пра завышэнне коштаў на медычныя тавары ў 40 разоў. Аб пастаўках медтэхнікі па завышаных коштах кажуць і самі беларускія лекары. Когда удавалось узнать конечную стоимость для конечного потребителя, для больницы, например, у нас в Штатах, цены были где-то вот примерно одинаковые. При том, что цепочка поставок меньше, бедные белорусы платили за то же самое по ценам штатовским. Сістэму карупцыі ў ахове здароўя ў Беларусі звязваюць з былым міністрам аховы здароўя Васілём Жарко. У СМІ яго называюць хросным бацькам Мікалая Лукашэнкі. Менавіта Васіль Жарко працаваў разам з Людмілай Пастаялкай, пасля яе смерці узначальваў Міністэрства аховы здароўя на працягу 11 гадоў. Сышоў з пасады падчас масавай зачысткі па справе медыкаў. Если законы не меняются и правила не меняются, приходят новые люди, они начинают заниматься ровно тем же. Если мы говорим про такие сферы, например, как медицина, а это высокомаржинальные сферы, да, то здесь овчинка стоит выделки. Что касается каких-то коррупционных пирамид, это все решается на самом верху и решается в том числе с помощью каких-то близких друзей и родственников, которые позволяют, что называется, монетизировать вот эту властную должность. І сапраўды масавыя зачысткі сілавікамі ў медычнай сферы схемы не знішчылі. У нашым папярэднім расследаванні аб сістэме карупцыі ў Міністэрстве аховы здароўя мы ўжо распавядалі, як міністр Васіль Жарко прадаў сваю кватэру каля Міністэрства аховы здароўя сям'і бізнэсоўца, які выйграў тэндэр на пастаўку супрацьракавых лекаў. Пасля выхаду нашага расследавання Камітэт дзяржкантролю абавязаў камерсанта вярнуць $13 мільёнаў у бюджэт. Прыкладна такую суму пераплат мы і налічылі ў сваім расследаванні. Тым часам некалькі крыніц распавялі нам, як называлі былога міністра Васіля Жарко ў колах пастаўшчыкоў медабсталявання і медыкаў. Помните, у нас был такой министр здравоохранения Жарко? Знаете, какая у него была кличка, которую знала каждая санитарка? Вася 10 тысяч, потому что это была заходная. Яшчэ да серыі нашых расследаванняў тэмай нацыянальнага выкарыстання бюджэтных грошай на дзяржзакупах медабсталявання ў беларускай ахове здароўя займаўся адзін беларускі журналіст і заснавальнік парталу «Штодзённік» Сергей Сацук. І падобна, што менавіта гэта каштавала яму свабоды. З 2017 года ён апублікаваў шэраг нязручных для чыноўнікаў матэрыялаў. Калі ў Беларусі ад вакцынацыі памерла двухмесячнае дзіця, Сергей выпусціў гучнае расследаванне аб закупах Міністэрствам аховы здароўя незарэгістраванай карэйскай вакцыны «Эўпента». Сергей казаў, што за любымі такімі схемамі, асабліва калі яны пастаўленыя на поток, стаяць пэўныя, так называюцца, крышы. Курыруюцца вельмі сур'ёзнымі людзьмі у пагонах з вялікімі зоркамі на гэтых пагонах. Гучалі там структуры, там, магчыма, там генпракуратура, магчыма, МУС. Я ведаю, што яму там тэлефанавалі розныя людзі, там прасілі сцішыцца, сысці з гэтай тэмы. Нягледзячы на пагрозы, менавіта Сергей Сацук не адмаўляўся кансультаваць і нас падчас наших расследаванняў. Это вся система, которая была создана при Жарко, да, она действует. В Беларуси существует целая система закупки медицинской техники, комплектующих, медицинских изделий. Да. Никто посторонний туда влезть совершенно не может. Расследуе Сергей Сацук і закупы чыстых пакояў для беларускіх лякарняў у, як аказалася, кампаніі, якой не існуе. Ён жа расказаў аб пастаўках прэпаратаў крыві па завышаных коштах. У сакавіку 2020 года пасля чарговага нязручнага матэрыялу на Сергея завялі крымінальную справу нібыта за хабар. Маўляў, журналіст ствараў замоўныя артыкулы. Пасля затрымання беларускія калегі апублікавалі ліст Сергея, які той напісаў на выпадак арышту. У лісце цікавая адсылка. Імя гэтага генерала, які крышуе сістэмную карупцыю Мінздароўя, вядомае ўсім, хто працуе ў гэтым бізнесе. Менавіта ён больш за 10 гадоў спачатку ў генпракуратуры, а потым у следчым камітэце душыў усякія спробы ўлезці ў гэты бізнес з боку праваахоўных органаў. Калі журналіст наступае на мазолі людзям, у пагонах, пры ўладзе, пры грашах ці яшчэ што, то ў любой краіне спрабуюць яму заткнуць рот. Дзесьці нават баючыся, ён ўсё адно рабіў сваю справу, таму што інакш ён не мог. Итак, што мы высветлілі па выніках нашага расследавання? Як мінімум, частка айчыннай вытворчасці медтэхнікі даволі сумнеўная выгада для саміх беларусаў. Падаткаплатнікі пераплочваюць за медабсталяванне айчынным прадпрыемствам. Дзякуем за дапамогу ў падрыхтоўцы гэтага матэрыялу кіберпартызанам і Альянсу расследавальнікаў Беларусі.